Добры дзень, дарагія сябры. Сёння тут, у Доме кнігі «Світач», мы працягваем серыю нашых літаратурных сустрэч, арганізаваных Міністэрствам інфармацыі Рэспублікі Беларусь, адкрытым акцыянерным таварыствам «Белкніга» і выдавецтвам «Мастацкая літаратура», прысвечаных юбілею класіка беларускай літаратуры Уладзіміра Семёнавіча Караткевіча. Сёння нашым госцем з'яўляецца вядомы беларускі празаік, паэт, выдавец Адам Глобус, ад нараджэння Уладзімір Вячаслававіч Адамчык. Уладзя, вось ты упершыню убачыў Караткевіча, калі хадзіў у дзіцячы садок, так, калі не памыляюся? Так. Вось першыя успаміны, звязаныя з гэтым перыядам, што адразу успамінаецца? Ну, ведаеш, успамінаецца перш-наперш, напэўна, дом на вуліцы Чарнышэўскага, дом нумар 7. Мы з бацькам хадзілі і глядзелі, як будуецца гэты дом. Вот. Нам выдалі ўжо як бы кватэру на пятым паверсе, і калі было тры паверха, мы прыйшлі і чакалі, калі вот дабудуецца дом, і мы з вуліцы Якуба Коласа пераедзем на вуліцу Чарнышэўскага. І мы пераехалі все, весь наш подъезд пераехаў, калі нават яшчэ не подключили воду и электричность. Это был 63 год. Так всем хотелось переехать и отсвяткаваць Новый год у новой кватэры, что все вот переехали и при свечках зрабілі такі вялікі стол з дошак, і все сабраліся суседзі, і вот тады з'явіўся і Караткевіч у маім жыцці. А суседзі таксама былі пісьменнікі? Так, в нашем подъезде жили Иван Пташников, Михась Стральцов, Язэп Пушча, вось, Владимир Короткевич, Алесь Махнач. У нас такі был пісьменніцкі дом и пісьменніцкі подъезд. Таму это 63 год, вот першы раз, калі я бачыў Караткевіча. Ну, вот, ён подарил мне за то, что мы вот познакомились, подарил, он привез Коктебеля каменчики морские и сказал, что ты вот некалі поедешь на море, и вот там будут такие прыгожыя каменчики, и ты мне привезешь их вот мне. И вот я дарю табе гэтыя каменчики. И так пачалася наша, ну, як бы, жыццё разам на адной лесвічнай пляцоўцы, сяброўства, маё вучнёўства ў Караткевіча. А потым Караткевіч пераехаў на Харужай, а затым вы зноў ужо разам жылі на Маркса, так? Так. І мы потым да апошніх дзён зноў жылі з Караткевічем на адной пляцоўцы. Это Карла Маркса 36. У нас было 23 кватэры, у яго 24 кватэра. І у нас на касяку дзвярным быў біты цвічок, на якім заўсёды віселі ключы ад кватэры Караткевіча, таму што калі ён некуды з'язджаў з Валентинай Браніславаўнай, з цёткай Валяй, то мне трэба было паліваць кветкі, ну, глядзець кватэру, каб там нічого не здарылася. Караткевіч быў з тых людзей, якія зачыняюцца і прападаюць за рабочым сталом дзень, тыдзень, калі пішуць. Ці наадварот, ён любіў гасцей, часта запрашаў у госці? Не, ён, ведаеце, вот ён пісаў запойна, чытаў запойна, і ён мог пісаць па 18, па 19 гадзін у дзень. І калі ён працаваў, то ясна, што ніякіх гасцей, ніякіх гулянак, ніякай весялосці, ён працаваў. А потым ён весяліўся, это быў асобны чалавек. Это два розных чалавека. Караткевіч прызнаваўся, што сярод яго любімых пісьменнікаў гэта Чэхаў, Талстой, а вось беларускіх пісьменнікаў яго былі свае куміры, свае настаўнікі, на каго ён ну, не то што арыентаваўся, але натхняўся, скажем, чытаючы іх творы? Ну, калі Караткевіч казаў, што ў яго ён любіў Талстога і Чэхава, то, напэўна, Талстога і Чэхава все тады любілі. А насамрэч, вот, наколькі я ведаю, каго любіў Караткевіч, ён любіў Канан Дойля, ён любіў Майн Рыда, ён любіў Вальтер Скотта. І ведаеце, і калі ён быў вясёлым настроем, казаў: «Я беларускі Вальтер Скотт». Вот. І вот это шотландскага чалавека, які стварыў жанр гістарычнага рамана, Вальтер Скотт, ён вельмі паважаў, вельмі шанаваў, любіў. А ён ніколі не гаварыў, магчыма, пісаў пра гэта ці гаварыў у інтэрв'ю, і я ва всякім разе не чытаў, не сустракаў. Вось, а ён сябе побач з кім ставіў? З Дастаеўскім, з Талстым ці з Вальтэрам Скотам? Вось як З ён Вальтер ацэньваў Скотт. сваю творчасць? Менавіта і вот як гаворыць, што многія камедыйныя артысты хочуць сыграць Караля Ліра, такого у Караткевіча не было, што все-таки, а возьму я все равно и вот напишу «Войну и мир». Не, такого не было у Караткевіча. Ну, прынамсі, я такого не ведаў. Можа, і было, но это не на маёй памяці, хаця ведаў я Караткевіча вельмі маладым, ну, з дзяцінства, потым ведаў, ну, як бы, і да апошніх ягоных дзён, ведаў, з кім ён сябраваў. Сябраваў ён, напрыклад, калі казаць пра беларускіх, вернемся да твайго пытання, то ён вельмі добра ставіўся да Брыля, як і Брыль да яго. Ну, вот. Ён быў любімцам у Брыля. Вот. Караткевіч шмат у каго быў любімцам, вот, яго сапраўды любілі, і ён вельмі цаніў любоў чытачоў. Ён заўсёды арыентаваўся, і калі, ну, святкавалі яго 50годдзе, і ён выступаў на сцэне, ён сказаў, што я гэта вы, мае чытачы. І то есть вот, у ім было запланавана, ён арыентаваўся менавіта на шырокага чытача. Некалькі фільмаў знятыя па творах Караткевіча, і па яго прызнанню, гэта не самыя лепшыя фільмы, прынамсі, ну, яны яму бачыліся крышку па-іншаму. Вось, в прынцыпе, і Быкаў быў незадаволены фільмамі, знятым па яго творах. Напэўна, бацька твой быў незадаволены тым, як здымалі па яго творах фільмы. Вось, Караткевіч, это ўсё-таки ім гаварыў пісьменнік ці гаварыў сцэнарыст, чалавек, які да кіно меў нейкае дачыненне, калі вучыўся ў Маскве? Ну, на мой погляд, вот, кожнае пакаленне згарае ну, па-свойму. Калі, напрыклад, вот, сучаснае пакаленне, яно гарыць в інтэрнэце, на нейкіх форумах, в нейкіх сетках сацыяльных, там, Фейсбуку, там, ці ВКонтакте, так, то папярэдняе пакаленне, крышку, ну, вот наше пакаленне, оно было тэлевізійнае. І мы вельмі все хацелі удзельнічаць в тэлепраектах, весці тэлеперадачы, нейкія весці перадачу «Крок», быць моднымі. І для нас тэле вот, жыццё было вельмі важна. Так для пакалення Караткевіча, Быкава і майго бацькі вельмі важным было кіно. І таму яны сапраўды перажывалі за это. Вот я абсолютно не переживаю, что там як экранізавалі ці не экранізавалі мае творы. Я наогул лічу, што, ну, літаратура — это асобны жанр, он самакаштоўны. А для іх, вот, асабліва для Караткевіча, было вельмі важна, каб ягоныя раманы мелі кінапрацягі, каб ягоныя п'есы ставіліся ў тэатры. І ён быў, вот, менавіта таму ён перажываў вельмі, што не так, як магло быць. Але, в прынцыпе, это ж немагчыма задаволіць амбіцыі пісьменніка і задаволіць амбіцыі рэжысёра, якія вельмі часта ну, глядзяць на адно і тое самае рознымі вачыма. Это тое самае, напэўна, калі кампазітар піша сімфонію, бярэ за аснову, скажем, паэта якога-небудзь беларускага класіка, это, безумоўна, будзе вельмі-вельмі далёкае ад арыгінала. Некалі Ігар Лучанок напісаў знакаміты твор «Мой родны кут», але ж ён там нават, по-моему, месцамі некаторыя радкі пераставіў, каб загучала так, як павінна гучаць, і калі ты гаворка ідзе пра музычны твор. Ну, Колас не чуў. Якуб Колас не пачуў не, выкананне песняроўскае, і таму ніякіх прэтэнзій не выказваў. Каб Колас пачуў, можа быць, і выказаў. Но я лічу, што Караткевіч менавіта выказаў незадаволенасць сваімі экранізацыямі, да, таму што сам хацеў і ўдзельнічаць у гэтым больш, чым яму там дазвалялася, сам хацеў іграць. Ён быў вельмі такі артыстычны чалавек. Ён жа нават здымаўся ў сваім фільме. Вот. Ён вельмі это страшна любіў. І таму страшна перажываў. Як ты думаеш, вось як паставіўся Караткевіч да твайго праекта, звязана з Славутам яго творам «Дзікае паляванне караля Стаха», я маю на ўвазе комікс па гэтаму твору. які з'явіўся ў 90-е гады, і тады ўвогуле, ну, коміксы былі суперпапулярныя. Ну так, я недзе палічыў, што агульныя наклады вот усіх гэтых пяці выданняў коміксаў, якія я рабіў па Караткевічу, па ягонай этой легендзе «Дзікае паляванне караля Стаха», што недзе блізу 300 тысяч агульны наклад. Вот, было ж 5 выданняў. І як бы ён паставіўся, разумееш, ну, я не хочу сие перахвальваць, но ён заўсёды заходзіў і вельмі цікавіўся, як я малюю. Па-першае, ён сам любіў маляваць, і мы ведаем, што у мастацкай літаратуры выйшаў нават цэлы том у зборы твораў з ягонымі малюнкамі. Толькі мяне ён намаляваў, у мяне ёсць тры партрэта, зробленых Караткевічам. Вось. І прыводзіў ён сына Коласа, дарэчы, калі я пісаў партрэт Коласа, і Караткевічу вельмі падабаўся гэты партрэт Коласа, а вось сыну не спадабаўся. Сказаў, што Колас злы у мяне атрымаўся, а насамрэч Колас быў вельмі добрым чалавекам. Ну, я, конечно, не стаў спрачацца. Колас, конечно, быў добрым чалавекам. Вось. І сын меў рацыю, у мяне нейкі такі, ну, напэўна, быў суворы партрэт Коласа. Ведаеш, калі б я паказаў эскізы Караткевічу, ён зацвердзіў, можа, мне нешта падказаў, дапамог. І это моя была ўдзячнасць за наша агульнае, ну, вот, за ўсе размовы, якія вёў ён са мной, за тыя вершы, якія ён мне прысвяціў, вясёлыя. І я лічу, што я павінен быць удзячны Караткевічу, таму я намаляваў комікс пра наша, вот, ну, дзеля нашага сяброўства. Маляваў ты «Дзікае паляванне караля Стаха», а твой любімы твор Караткевіча? «Дзікае паляванне «Дзікае караля паляванне». Стаха». А калі пра іншыя гаварыць, так што б ты з Караткевіча паставіў бы яшчэ побач з «Дзікім паляваннем»? Я вельмі выбачаюся, што так скажу, но я нічого не паставіў побач з «Дзікім паляваннем караля Стаха», разумееш? Іншая рэч, што ёсць Караткевіч для мяне, вот я выкажусь сваю одну такую простенькую думку, што ёсць пісьменнікі, якіх выбірае дзяржава. Ёсць, якіх выбірае нават не абавязкова для нас, выбірае нейкая суседняя дзяржава, можа выбраць і ўзнагародзіць, разумееш, вот як Швецыя ўзнагароджвае Нобелевскай прэміяй там пісьменнікаў з усяго свету, так, яна выбірае. Наша дзяржава выбірала, напрыклад, Коласа і Купалу і нашых народных пісьменнікаў. А ёсць пісьменнікі, якіх выбірае народ. Вот ён любіць іх і чытае, не гледзячы, як да іх ставіцца дзяржава. Што, можа, для дзяржавы в свой час Багдановіч і Караткевіч былі не такімі значнымі. Ну, прынамсі, іх ніхто не прызначаў народныя. Вот. Но яны самыя народныя, Багдановіч і Караткевіч, таму што іх выбраў народ. Больш за тое, вот ёсць такая серія «Жыццё знакамітых людзей», ЖЗЛ руская, так, і там самыя цяжкія часы для Расіі выходзілі кніжкі пра вялікіх рускіх людзей. І яны склалі спіс самых вялікіх, там, дзе Пушкін, Толстой, пра якога мы згадвалі, дзе адмірал Ушаков, мастак Рэпін. І я думаў, што вот у беларусаў такого спіса яшчэ кароткага, самага вот значнага яшчэ няма, так? Но ясна, што туды будзе Каліноўскі. Это однозначно, што ўваходзіць. І Караткевіч – это той чалавек, які стварыў роман пра самую значную постаць беларускай гісторыі. Ну, прынамсі, адну з самых значных. Вот. І я лічу, што в гэты спіс павінен увайсці і сам Караткевіч. Ну, а ось цытую Ніл Гілевіч, аднойчы сказаў: «Вельмі мала гаворыць пра Караткевіча як пра паэта. Для мяне найперш паэт, вельмі выдатны, самабытны, з гэтага пачаў». Вось цікава не тое, што сказаў Гілевіч у дачыненні да Караткевіча як паэта, ну, не само па сабе ацэнка, а таму, што это менавіта Гілевіч, вот яны вельмі розныя паэты. Гілевіч такі пісаў такія традыцыйныя вершы. Ўсё-такі Караткевіч крышку тут быў наватарам. Як табе вот гэтая ацэнка, што найперш Караткевіч гэта паэт? Тое, што Караткевіч Караткевіч паэт, і паэт ён не толькі уласна ў вершах, але і у раманах, і ў драматургіі, і ў кінасцэнарыях ён заўсёды заставаўся паэтам. Это я таксама згодны тут з Гілевічам. Вот, тым больш, што Гілевіч і Караткевіч жылі таксама па суседству. Караткевіч жыў на пятым паверсе ў такой самай кватэры, Ніл Сымонавіч жыў на чацвёртым. Вот. Свой апошні зборнік «Быў, ёсць, буду» Караткевіч прынёс рукапіс, калі ўжо цяжка хварэў, незадоўга да смерці прынёс да бацькі і папрасіў, каб бацька занёс у выдавецтва «Мастацкая літаратура». І у нас гэты зборнік праляжаў у хаце на піаніна недзе тыдзень. Потым заходзіць Караткевіч, бачыць, што рукапіс ляжыць, і ён пытаецца ў бацькі: «Чаму ты не занёс?» Честь кажа, што, ведаеш, Володя, не было нагоды. Тут справы. Он кажа: «Ну тады хай твой Володя занясе». І я вот вельмі ўдзячны лёсу, што я прыняў удзел, ну, вот, у выданні этой кніжкі, што менавіта я нёс апошні зборнік Караткевіча «Быў, ёсць, буду» выдавецтва «Мастацкая літаратура», зборнік, які выйшаў уже пасля ягонай смерці і які зрабіў з яго класіка менавіта як паэта. І таму Гілевіч як бы наўздагон сказаў, наўздагон. А хацелася, каб это сказалі пры жыцці. А пры жыцці выйшла зборнік «Моя Іліада», наколькі я ведаю. Вот. І ён такой вялікай папулярнасцю, такой як проза Караткевіча, не карыстаўся. Хаця быў цудоўны зборнік. Я яго вельмі любіў, асабліва вершы пра мастакоў мне падабаліся, там пра Босха, пра Брэйгеля. І это нас вот, ну, про это мы с Караткевичем нават гаварылі не один раз. Ну, вось пры жыцці Караткевіча былі пісьменнікі, калегі, якія шмат яго падтрымлівалі. Напэўна, былі зайздроснікі, але былі і крытыкі, асабліва скажем, 60-е гады, як Якаў Герцовіч, сумна вядомы крытык, ён напісаў разгромную рэцэнзію на яго раман «Нельга забыць», які яшчэ толькі быў у перыёдыцы друкаванай кніжкі, не выйшаў, і потым так і не выйшаў, толькі праз 20 гадоў ён з'явіўся асобным выданнем. І тады Караткевіча абвінавачвалі ў фармалізму, чым толькі не абвінавачвалі, але якраз супала, это быў час, калі кіраваў Савецкім Союзом Хрушчоў, знакаміты паход да мастакоў, і, ну, вот, даўняя гісторыя, якую, я думаю, так все ведаюць, прынамсі тыя, хто цікавіцца культурай, мастацтвам. І вось дакацілася гэтая хваля да Беларусі, і Караткевіча абвінавацілі ў фармалізме. І яго сапраўды ты падтрымалі многія калегі. Так? Ну, калі гаварыць пра раман «Нельга забыць», або ён яшчэ меў назву «Леониды не вернутся на зямлю», я лічу, што вот калі ты гаварыў, ці хацеў Караткевіч быць кімсьці, не толькі Вальтер Скотам, то якраз вот гэты раман пра каханне, які ён напісаў, пра рэальнае каханне да рэальнай жанчыны, якую ён сапраўды вельмі любіў. І я лічу, што это одно таксама, вот я дарма, ну, тады сказаў, што толькі вот твор мяне хвалюе «Дзікае паляванне», я для мяне вельмі, асабіста для мяне, раман «Нельга забыць» это значны твор у творчасці Караткевіча. Тое, што ён недаацэнены і стаіць як бы асобна ў ягонай творчасці, это так, но это вельмі каштоўны твор. Караткевіч вельмі балюча перажываў крытыку. Вельмі балюча. І невыхад рамана для пісьменніка это, конечно, катастрофа. Вот. І такія крытычныя артыкулы, якія выходзілі вот у часы 60-е гады, калі збівалася эта адліга, калі зноў пачынаўся застой, і яны, конечно, забралі ў Караткевіча, я думаю, шмат гадоў жыцця. На жаль. Ну, у звязку з гэтым хочацца сказаць, што Караткевічу пашанцавала, што ў яго былі сябры, такія сябры, як вот Міхаіл Дубянецкі, які кіраваў выдавецтвам «Мастацкая літаратура» і які выдаў раман «Нельга забыць» праз 20 гадоў, і які выдаў збор твораў Караткевіча першы, і які выдаў гэты зборнік «Быў, ёсць, буду», і які, можна сказаць, зрабіў з Караткевіча класіка беларускай літаратуры, дзякуючы вот гэтым выданням. Гаворыць, што Караткевіч быў такім містыфікатарам у адносінах да сваёй творчасці, любіў жарты. І вось калі чытаеш знакамітую кніжку Адама Мальдзіса «Жыццё знясення» Уладзіміра Караткевіча, там ёсць яго развагі і амаль перакананне пра тое, што, ну, была другая кніжка, ці трэцяя, чацвёртая «Каласы пад сярпом тваім». Але, на жаль, гэты рукапіс яго укралі. Но все-таки гэта містыфікацыя, што не было, напэўна, ніякага рукапісу, апроч «Зброі», якая стала самастойным творам. Што я магу сказаць? Па-першае, Адам Іосіфавіч Мальдзіс сам добры містыфікатар і добры жартаўнік, і вельмі вясёлы. І калі ён напісаў, што Караткевіч памёр ад таго, што любіў есці шмат вострага, акрамя як жартам это не назавеш у той ж кніжкі, якую ты згадаў. Вось. Я думаю, што тут ён перабраў жартамі і што ніякай кніжкі, конечно, не было. Шмат разоў з Караткевічам. У Караткевіча это было вельмі балючае пытанне. І ён нават тлумачыў, чаму ён не напісаў, мне тлумачыў, чаму ён не напісаў і трэцюю кніжку «Каласоў пад сярпом тваім». Ён сказаў, што я не хочу забіваць Каліноўскага. Мой Каліноўскі будзе жыць вечна. Ён будзе заўсёды жывы. І тут як бы падыход пісьменніка, на мой погляд, вот, чым ён выйграе у людзей, якія пішуць вот серію «Жыццё знакамітых людзей», што яго герой сапраўды можа, вот Каліноўскі Караткевіча не памірае. І эту сцэну, як ён доўга, вот Караткевіч доўга вывучаў все гэтыя дакументы, як чалавек перажывае вот апошні дзень перад смяротным пакараннем, што з ім адбываецца ў час этого смяротнага пакарання. І кожны раз ён мне казаў, што вот я подумаю про это, и писать, вот, что забивать своего Калиновского я не буду. Але планы его, в прынцыпе, былі, таму што ён спачатку рабіў нейкія запісы, планы гэтыя паступова напаўняліся нейкім зместам, нейкімі сюжэтамі. Все-таки планаваў ён. Спачатку так. Спачатку так. Але потым, вот, напрыканцы жыцця ўжо, конечно. Просто, что есть такая кніжка, вот, это казка. Такой кніжкі няма. То, што ён на пачатку планаваў, так, а потым ён мне тлумачыў, асабіста мне, чаму ён не напісаў. І я прымаю версію Караткевіча больш, чым версію Мальдзіса. Дарэчы, ты не раз пісаў успаміны, згадкі пра Караткевіча. Вось што самае-самае у тваёй памяці ўзнікае, калі ты успамінаеш, калі гаворка заходзіць пра Караткевіча? Ведаеш, напэўна, для мяне Караткевіч это не толькі пісьменнік, не толькі вялікая значная постаць, да, якая ўжо мае нават там шмат помнікаў. А это жывы чалавек, і для мяне самае каштоўнае, як мы з ім п'ем каву, як ён вучыць мяне варыць каву, як ён дае мне парады пра першы мой зборнік, як ён проста заходзіць да нас у кватэру і кажа маёй маці: «Ніна, звары мне каву, я вот хочу з табой выпіць каву». Ці выкурыць там папяросу, ці ён просіць, каб я схадзіў па папяросы для яго. Для мяне вот шмат вот менавіта так, такія дэталі больш каштоўныя, чым вот развагі пра роман. Ну, Я ён быў- выбачаюся, што Ён быў заўсёды такі свойскі чалавек, ці думкамі недзе быў там у іншым стагоддзі, пастаянна нягледзячы на тое, што побач это могла быць хорошая кампанія, сябры, знаёмыя? Не, не, ён быў заўсёды, ён любіў увагу, ён быў крышку такі, паводзіўся як падлетак, таму крышку пабойваўся дзяцей. Напрыклад, тут, калі нарадзілася моя Ядзя, малодшая дачка, ну, вот мы прынеслі з роддома, зайшоў Караткевіч, мы далі яму, конечно, на руки взять, і вот як ён трымае дзіця, то ён так вот крышку пабойваецца. Ну, вот, відаць, І таму ён заўсёды хацеў быць у цэнтры ўвагі. Не, душа кампаніі. І артыст, напэўна, крыху. Так, артыст, конечно. Калі паспрабаваць зазірнуць далёка наперад, скажем, гадоў на 100, вось, і ўзяць беларускую літаратуру класічную, ну, тых, каго ўжо няма. Вось ты мог бы так, не задумваючыся, называць, скажем, трох пісьменнікаў беларускіх, каго будуць чытаць праз 100 гадоў? Колас, Купала, Караткевіч. Што, Ты ж сказаў, што не- Коласа? Ну, вы- Сымон Музыка. Ну, для мяне найперш Колас паэт. І, конечно, это Сымон Музыка, ягоная філасофская лірика, вот, на кшталт верша «Зорка», напісана в эміграцыі в Ташкенте, і позняя лірика. «Новая земля» як энцыклапедыя сялянскага жыцця. Ну, А Караткевіч? Ну, проста як Караткевіч як з'ява, ці нешта вось ты лічыш, канкрэтнае застанецца? Я, ведаеш, ну, не хочется быць прарокам, таму што я б ніколі, калі я быў юнаком, так, ці маладым чалавекам, я ніколі не думаў, што Караткевіч зойме такое месца в беларускай літаратуры. Вот. Все ў свеце меняется, змяняецца, і стаўленне, напрыклад, вот да Караткевіча як да паэта моцна змянілася. Так? Можа быць, будзе добрая экранізацыя ці серыял по роману «Нельга забыць», і мы зноў яго некалькі разоў перачытаем, што я лічу, што кінематограф яшчэ абавязаны Караткевічу, што ў сэнсе ён павінен звярнуцца да яго і будуць чытаць тое, што будзе экранізавацца, перачытвацца, ставіцца ў тэатр. Ну, гэта ж будзе, напэўна, крышку іншае кіно. Вось ты зноў згадаў «Нельга забыць». Я просто вспоминаю, што зараз модна здымаць фільмы, серыялы, ну, асабліва гэта тычыцца вось серыялаў расійскіх, пра пісьменнікаў. Вось з аднаго боку Караткевіч, напэўна, просто ідэальны пісьменнік і ідэальны чалавек, пра якога можна зняць цэлы серыял, хаця б калі браць за аснову яго роман «Нельга забыць». А з іншага боку, вось, трэба ўсё гэта на сённяшні дзень ці заўтра? Залежыць ад узроўня рэжысёра, ад узроўня сцэнарыста. Калі Таніна Гуэра і Феліні будуць здымаць, то так. А калі это будзе зроблена кепска, то, конечно, не трэба. Все залежыць, ну, як бы ад узроўня рэжысёра. Ну, фільм пра Караткевіча, я лічу, што патрэбны. Як вот фільм пра Купалу, пра Коласа. Так, патрэбны, конечно, такія фільмы. Яны глядзяцца, тым больш, што ёсць пра што пагаварыць. Пра той час. Таму што я лічу, што, напрыклад, 60-е гады мінулага стагоддзя это форма ўтваральная для беларускай культуры. Што тады з'явілася менавіта лепшая беларуская літаратура, менавіта прафесійная лепшая. У часы Караткевіча это прыйшоў і Быкаў, і Адамовіч, і Адамчык, і Стральцоў, і Кудравец, і Чыгрынаў. Ну, карацей, цэлая вот, і працавалі ж старэйшыя ў той час. І той жа Пушча з намі ў пад'ездзе жыў, разумееш? І вярнуліся вот, з высылак все. І той жа Брыль працаваў. Я лічу, што і в мастацтве, і ў візуальным, і в кінамастацтве. І таму пра той час зняць фільм, это, я думаю, это цудоўна. Пра маладога Караткевіча. А от, дарэчы, ось, як ты лічыш, можа быць такі, скажем, паўтор у нашай літаратуры, нашай культуры, калі цэлае суквецце імён з'яўляецца? Ці, можа быць, это ёсць, а мы не заўсёды недаацэньваем тое, што побач, а, можа быць, часам пераацэньваем тое, што ўжо далёка ад нас? Ну, сам себе не похвалишь, никто себе не похвалит. Но я лічу, што наша пакаленне таксама не кепскае. Я выбачаюся, хай будзе такі жарт. Не толькі ж Мальдзісу жартаваць. Это, я думаю, цудоўны жарт, на якім мы і закончым нашу сённяшнюю сустрэчу. Дзякуй за ўвагу. Дзякую.